Май квяцісты, май пераможны, цёплы, пяшчотны. Роўна 80 гадоў аддзяляе нас ад вясны 45-го. Дзякуючы гэтай перамозе сёння жывём мы, нашы дзеці і ўнукі. Жывём і згадваем кожнага, хто застаўся на полі бою, кожнага 4-го, а дакладней, кожнага 3-го. Мне мроіцца часамі, што малойцы, якія з ратных не прыйшлі палёў, не ў родную зямлю сышлі аднойчы, а перайшлі у белых жураўлёў. Яны ляцяць часінаў незваротных да нас, надол свой голас даючы, ці не таму так часта, так журботна мы ў нябёсы гледзячы маўчым. І сёння у вышыні гадзінай шарай я бачу жураўлёў у тумане. Яны ляцяць шыхтамі над абшарам, як людзі полем ходзяць на вайне. Яны ляцяць і раз за разам знову імёны выгукаюць у смугу. Ці не таму у гуках роднай мовы я жураўліны кліч пачуць магу. Ляціць, ляціць па небе клін знябыты, ляціць на сходзе дня у тумане. І ў тым шыхце прагалак ёсць адкрыты. Быць можа, гэта месца для мяне. Надыдзе дзень, і бэзавай смугою я пакрыляю з вамі, жураўлі, па-беларуску клічучы з тугою усіх, каго пакінуў на зямлі.